Што стала з людствам, з верай праваслаўнай? Народ апоены неведамым дурманам, дэманічнасці ні краю, ні мяжы, пад дзікі рогат скача акаянна, а з храмаў падаюць, ляцяць уніз крыжы. Малю, пачуй, Господі, крыкі боль маёй душы, дзяўчыне той. Спакусы той няма канца і краю, каго грашыма, каго блудам, каго славай, як выстаяць, зберагчы святло, цяпло, агонь душы. Нявінна спаленым в Адэсе і хатыне, прашу, Гасподзь, пярыну пасцялі, прымі іх, Божа, ў царстві сваім. Малю, дзяўчыне той, што на каленях перад лаўрай, дапамажы, мой Бог, дапамажы. У роспачы і гора акіяне не стаць азлобленай, калі пякуць нясцерпна раны, прабачыць здрады, смешкі. Рой хлусні, без зайдрасці, без стогну, без падману, смірэнна крыж свой усё жыццё нясці, і весь народ, што веры праваслаўнай, ад пасткі сатанінскай сцеражы. Малю, дзяўчыне той, што на каленях перад лаўрай, дапамажы, мой Бог, дапамажы. Веру я, што свечкі ў храме мы яшчэ паставім разам, святла, каб промні цемру прасяклі. Архангеле Міхаіле, дарогу перагарадзі гардыні, выбіць дапамажы сіл нячыстых клін, каб не ступалі болей на раздору граблі, каб ад спакусы цемры і садаміцкай хвалі дзяцей сваіх мы зберагчы маглі. Малю, дзяўчыне той, што на каленях перад лаўрай, дапамажы, мой Бог, дапамажы.